І знову, як звичайно, в понеділях о 8 годині ми починаємо не КВЗ, а ефір на каналі Томашевич War. Не плутать з вором. Ось трошки інше значення. Так, калі там щось не так по гуку, отпишите мне. Але, здається, я нічого не зміняв, і все повинно бути цудовно. Вітаю Аксель Темплера і Дар'ю Кірі на Ютубі. Ось, що відбувалося на гэтым тижні? Звичайно, тое, що відбувалося на гэтым тижні, було пов'язано з вибухами, як не смешно гэта все казаць. Вітаю таксама варшавскі ТЦК. Пов'язано було з вибухами самими розними, з розним ступенем, скажем так, впливу. Ось, і тому давайте одразу починати. А ще тому, що бейсбол починається праз півгодини. Ось, там так сталося, що раптовно Детройт вирішив потрапити у плей-офф. У апошніх гульнях там все буде вирішатися. Тому є хоча б на що поглядіти. Але повернемося до новинок. Перше, що там стояло у мене в назві, здається, вибухи складов. Вибухи складов відбувалися на гэтым тижні у Росії. Відбувалося їх досить так шмат. Досить все гэта выглядало яскрава, з усялякімі там спецэфектамі мясцовымі. І так далі. Вітаю таксама Наталю Поліщук. Детройт, так, Детройт ще існує. Там нават каманды ёсць баскетбольная, бейсбольная і нават хакейная. Правда, нічога такого не дасягаюць апошнім часам, але ўсё ж такі існуюць. Так ось повернемся до складов. До складов, які вибухали в Росії. Склады досить великие, я б сказал бы, нават стратегічныя. Тому що про один з гэтых складов нават у свой час здымалі там нейкі ролик на расійскім тэлеканале, казалі про тое, які класны і сучасны і усім патрэбным забяспечаны там просто склад. А як выявілася, не вельмі ён такі ўжо і сучасны, і не вельмі ўжо усім забяспечаны, тому што ён узарваўся і загарэўся. Пры тым, што на фоне это все адбывалася на фоне того, што Захад катэгарычна адмаўляецца даваць згоду на тое, каб Украіна выкарыстоўвала заходнія ракеты і будь-якое іншае заходняе узброенне для того, каб беспасярэдна наносіць такога кшталту удары па тэрыторыі Расіі. Усё гэта выглядае досыць камедна, калі можна про гэта так сказаць. Ёсць, канешне, тэорыя змоў пра тое, што папросту там гэты дазвол ўжо даўно далі, але папросту, скажем так, не агалошваюць яго афіцыйна дзеля таго, каб быццам бы там не перацінаць тыя самыя чырвоныя лініі, якія, на мой погляд, ужо колькі можна было разоў, столькі і былі ўжо ператнутыя. Таму казаць пра іх насамрэч смешна. Але факт у тым, што нават калі гэта не было заходняе ўзброенне, а пакуль што не мае інфармацыі пра тое, што гэта было сама заходняе ўзброенне, можна зрабіць высновкі пра тое, што Украіна мае нейкія рэчы, нейкія патэнцыяльныя магчымасці нават для таго, каб уражваць такога кшталту аб'екты, якія маюць пэўнага ступеню, скажем так, абарону,
які прадугледжваліся, хутчэй за ўсё склады гэта не проста там ангары, які там у адзін слой там бляшанкай якой-небудзь там ад кансерваў закрыты, просто каб дождж туды не патрапляў. Все ж таки, думаю, там нейкія падземныя памяшканні, якія там з бетону ўсё ж таки адліваліся. А усялякія падземныя бункеры не так ужо лёгка падарваць. Бо для того патрэбныя пэўныя ўсё ж такі ракеты пэўнага, скажем так, характару. І ёсць, скажем так, два шляхі, чаму так адбываецца на Расіі, таму што там папросту ўсё раскаралі, што в прынцыпе не выглядае чымсьці дзіўным, і папросту там гэтыя склады, умоўна кажучы, там клепалі з гаўна і палак. І таму яны не маюць, скажем так, таго ўзроўню абароны, які малі б маць па усялякіх там сваіх гостах і гэтак далей. І таму яны ось так гараць досыць эфектыўна. Другое гэта тое, што ўсё ж такі Украіна дасягнула пэўных рэзультатаў у сваіх даследаваннях пра зброю. Да таго ж Украіна ж пастрадзянская краіна, таму як там што рабіць, у тым ліку там на харкаўскім заводзе щось выраблялася, калі я не памыляюся, для гэтых самых ракет, якія там Расія зараз робіць. Таму увогуле не выключаю, што за гэты час Украіна штосьці змагла сама там распрацаваць, і нават не гледзячы на гэту паляўніцу, якую там прэзентавалі дзесь месяц таму. Ёсць думкі, што з'явіліся ўсё ж такі сродкі ўражання у Украіны, якія могуць уражваць нават такія ось нібыта абароненыя склады. Што, в прынцыпе, не можа не радаваць, таму што гэта такі сігнал пра тое, што калі захад все ж таки дасць дазвол на выкарыстанне заходняй гэтай самай тэхнікі, заходняй зброі, то ўсё гэта будзе значна часцей адбывацца. І як вынік наступальны патэнцыял Расіі будзе змяншацца проста у геаметрычнай прагрэсіі. Таму што калі зараз вырабніцтва гэтых самых сродкаў, гэтага самага ўражання такога кшталту складоў не вельмі там вялікае, таму што ж такі гэта ж не, скажем так, не набой сабраць, а там все ж таки значна складаней тэхналогіі, чым простыя набоі. Таму, мабыць, і не так багата іх можна вырабляць на месяц ці нават на некалькі месяцаў, там некалькі штук гэтых самых сродкаў. Таму але мы бачым, што гэтыя сродкі досыць эфектыўныя. Так, ну давайте почитаем, што вы на гэты конт там памяркуеце. Гаріла файна, піша Наталя Поліщук, як 1000 сонец. О, нас ужо 9, аж 9. Я не бачу, я просто тут у мяне ОБС-ка зверху. Бачу 7. Я бачу 7, а не 9. Не уводьте мяне у падман. 7 чалавек я бачу, што глядзіць адначасна. У Тэлеграме ніхто не глядзіць, у ТыкТоку таксама ніхто не глядзіць. Ну і, як то кажуць, хуй з вами, як то кажуць. Ось так і усім на печенюшки. Нават 10 было. Я бачу 7. Ну і, в прынцыпе, добра. Я вам нагадаю, што вы можете паставіць падабайку. Іх мае быць ужо як мінімум 7, калі я не памыляюся. А іх колькі? Зараз я пагляжу. Я пакуль што зараз тут аднаўлю староначку. А іх 6. А іх 6. 6 падабайк. Што это? Што гэта адбываецца? Як там адзін гэты тыктокер кажа: «Дивіться, що коїться, Зеленський заігрався».
тут, бачите, 7 чалавек глядзіць, а толькі 6 падабаек. Не могу сказать, что гэта з-за таго, што Зеленскі зайграўся. І не можу сказаць нават, ці зайграўся Зеленскі ўвогуле, але ось так. То Гена не падае. Я думаю, Гена нават і зараз не глядзіць гэтае відэа, таму што ён зараз на сектары і яму ёсць чым заняцца, акрамя як глядзець на мяне. Вось мы з ім сёння размаўлялі, там быў яго час вольны. Як размаўлялі, перапісваліся. Таму не думаю, што ў яго ёсць час глядзець сялякія відосікі. Ёсць справы больш важныя, асабліва, калі ты вайсковы. Кажу, ён не глядзеў таму сітуацыю. Хтось не паставіў, хтось я вычислю по IP і все. А я вам нагадаю, што вы маеце паставіць падабайку, напісаць каментар потым, калі вы глядзіце ў запісе. Так абавязкова напісаць які-небудзь каментар. Напрыклад, што вы думаеце наконт таго, якім чынам так Украіна змагла ўразіць расійскія склады на тэрыторыі Расіі, якія там прынаймні заяўляліся як з досыць такой добрай сістэмай обороны ад всялякіх такіх ось штукаў. Таму давайте, пішыце. Таксама, калі у вас ёсць нейкія пытанні ці там тэмы, прапановы, можете напісаць мне у Telegram. Ось ён над галавой у мяне. Ось, а калі у вас ёсць лішнія грошы, я такіх людзей не сустракаў, але раптам сярод маіх падпісчыкаў ці не падпісчыкаў, ці папросту сярод тых, хто глядзіць гэтае відэа, такія раптам ёсць, у каго ёсць лішнія грошы. Ось, і які хоча аддзячыць аўтара контенту гэтымі самымі грашыма, то ось карта, моя украінская карта, куды вы можете гэтыя грошы закінуць уласна. Я буду вельмі рады. А калі там гэтых грашэй будзе больш за 500 гривень і адбудзецца гэта яшчэ падчас эфіру, то мы яшчэ пабачым, як рвуцца вось гэтыя маечкі, якія на мне, якія мне трошки ўжо сталі маленькія. Ці я попросту стаў трошки вялікім. Але маечкі мяне ўжо, бачыце, ну самі бачыце, на ўжо все. Майже на мяжы, скажем так, яшчэ крыху і сама парвецца. Але вы можете гэта прыскорыць всего за 500 гривень. 500 гривень. І дапаможаце аўтару контенту пражыць тыдзень 2 пачкамі рысу і 3 кілаграмамі курячага філе. Так. Ось Варшавське ТЦК ўжо гречу з мясом зробив. Ну, теж непогано. Другая новина, ну, новина тут нават не новина, а такая, нават, я б сказав, шераг таких новинаў, які досить так ускалыхнули грамадства міжнароднае ў тым ліку. Гэта аперацыя, якую правёў Ізраіль. Ось, прычым спачатку все пачалі казаць, што гэта правёў Ізраіль, Ізраіль такі класны і піздаты, і зрабіў такую класную аперацыю. Але ось літаральна за некалькі гадзінаў да стрыму я прачытаў, што якісь там прадстаўнік гэтага самага Ізраілю сказаў, што не Ізраіль у Ліване зрабіў гэтую самую аперацыю. Ось, і таму Ізраіль тут увогуле не да спраў. А было гэта тое, што у всялякіх прадстаўнікоў такога ўгрупавання, як Хазбала, першапачаткова я там памылкова напісаў, што Хамас у назве, але потым згадаў, што гэта было ўсё ж такі Хазбала. Ось, у баевікоў гэтага самага ўгрупавання раптоўна пачалі б выбухаць, і што б вы маглі падумаць? Што ж пачало выбухаць? Пейджеры! У 24-м годзе, у 2020, не просто 24, у 2024 годзе ёсць яшчэ людзі, якія карыстаюцца пейджерамі. Мне, дарэчы, быў у свой час пейджер, гадоў, напэўна, дай бог памяці, 20 дакладна, яшчэ да арміі, але ў армію я пайшоў у 24-м, у 4-м
годзе я пайшоў у армію, а пейджер у мяне быў яшчэ до арміі. Знаце, гэта быў дзесь 2001. У 2001 годзе у мяне быў пейджер. Ну, ось, таму у 2001 годзе я мог бы стаць членам Хазбалы, папросту таму, што ў мяне ёсць пейджер. Ось, і пачалі выбухаць пейджеры, рацыі, мабільныя тэлефоны і усялякая там электроніка. Потым, як некаторыя людзі і выданні заяўлялі, што праз нейкую там фірму пракладку рабіліся яны дзесь там то ў Балгарыі, ці то ў Румыніі. Карці, дзесь там вырабляліся. Аперацыя гэта планавалася яшчэ там дзесь каля 15 гадоў таму. Усё гэта пачыналася. Ось, і па маштабе, як гэта ўсё адбылося, ось, як гэта ўсё туды ўнедрылі, як гэта ўсё правернулі, я просто, ну, тут, калі гэта зрабіў Ізраіль, калі не Ізраіль, таксама той, хто зрабіў, гэта просто, ну, такая глобальная і шырокая праца, насамрэч. Я просто, ну, калі была шляпа, я... СМС-очка прийшла. Що ми бачимо тут у СМС-очки? Хе-хе! А у СМС-очки ми бачимо 500 гривень! Ох, блядь, 500 гривень! От так от. Рев'ю, може. Я обіцяв. Я ж не цей. Я ж не Арестович. Словно на ветер не кидаю. Теперь потрібно іншу маєчку надіти, тому що без маєчки не вельми естетично, можуть ще й забанити. Тому зараз я знайду іншу маєчку. Зараз тільки камеру приберу поки що. Оп! А ось уже і нова маєчка. Як то кажуть. Яка так само за 500 гривень пойде шляхом перший. Ось. Дякую тому, хто задонатив. Я з привата. Більше нічого не можу сказати. Ось. Але дякую. Гэта, ну, мне гэта вельмі, ну, умоўна кажучы, гэта на тыдзень мне хопіць, каб купіць сабе там рису, філешачкі і яшчэ там што-небудзь. Таму вельмі дзякую. Дарусю таксама вітаю. Напэўна, гэта Даруся і задонатила. Я цю справу раскрыю, як Шерлок. Так, повернемся да пейджераў і Хезболы. Ось, распрацавана было там нейкае праграмнае забяспечанне, якое там пад нейкім уплывам так уплывала на там батареі ці нейкія іншыя там элементы гэтых самых пейджераў і рацый і мабільных тэлефонаў, якія просто якія там пад гэтым самым пад уплывам гэтага самага софту выбухалі. Бо ўсе вы чулі навіны пра тое, што там батареі там Самсунгаў нібыта там падчас там зарадкі выбухалі, што выбухалі там і айфоны таксама там щось там было ў іх такое. Тобто то не якаясь там такая справа складана, що там треба абавязкова было ў гэтыя пейджеры там C4 ці якую-небудзь іншыя там выбуховыя рэчы напіхваць, каб яно там выбухала. Насамрэч не, просто трэба было распрацаваць нейкае праграмнае забяспечанне, каб быць гэтыя самыя батареі. Мабыць, там нейкія адпаведныя маюць быць батареі, ось, каб яны выбухалі.
пад уплывам гэтага самага праграмнага забяспечання. Там перагрываліся, там ці яшчэ штосьці такое рабілі і выбухалі. Сама гэта яны і рабілі, і там больш за 120 чалавек гэтых самых хазбалоўцаў у выніку гэтага ўсяго пастрадалі. Ось, і аперацыя просто, як на мой погляд, просто шыкоўная. Ось, бо потым там яшчэ быў момант, што хусіты, ну, пра гэта я казаў яшчэ мінулым тыднем, што хусіты ракету не балістычную, здаецца, а гіперзвукавую ракету запусцілі па Ізраілю, якая там 2000 кіламетраў праляцела. Ось, да таго ж там Ліван штосьці таксама там збіраўся нейкія аперацыі праводзіць, у выніку перадумаў трошкі іх праводзіць і вырашыў не праводзіць. Ось, пры гэтым усім мне падабаецца пазіцыя Ізраілю, таму што яны на ўсе забароны, якія там гэтыя самыя іхнія саюзнікі накладаюць, папросту кладуць хер і кажуць, мы будзем рабіць так, як мы лічым неабходным. Ось, яны палічылі неабходным, што пейджеры павінны выбухаць у баевікоў Хазбалы, і яны выбухалі. Яны вырашылі, што Хамас трэба знішчыць просто будь-якою цэною у сектары Газа, і яны просто яго там знішчылі. Ну, мабыць, не ўвесь, але, скажем так, аперацыю правялі досыць такую жорсткую. Таму, як бы, у гэтым плане паводзіны Ізраілю мне падабаюцца. Щось я бачу тут пасля таго, як майку парваў, здесь все разбегліся раптоўна, бо мне показала нават, што адзін глядач застаўся. І гэты глядач, хутчэй за ўсё, быў я, таму што я там другім вакном гляджу сваю гэту саму, сам сябе, скажем так, гляджу, каб там все добра было. Ось, щось разбегліся. Так, давайте почитаем комментарии. Что вы думаете на рахунок этого самого, того, что щось там у Хазбалы не алё. Пана Ікса, так само на этой ноте мы вітаем. Так, я тепер думаю під'їбати колегу, поставивши йому на дзвінок Каванахіла. Ну таке. Ось так, ніфіга собі, капець, але терористи це заслужили. Ну, так, напевно, але там, напевно, не тільки терористи страждали від гэтых вибухів, але у цілому я не бачу мінусів в этой операції. Яна тільки показує про те, що, скажімо так, відкриває нові вокны магчымасцю. Яна пакажа, што такое магчыма. А калі там яшчэ гэта ўсё дапрацаваць, апрацаваць, давесці, скажем так, да розуму, то такого роду аперацыі можна праводзіць проста шэдэўральна. Для таго, каб яшчэ, калі можна будзе гэта зрабіць з любым тэлефонам, чтобы просто ты там закідаеш які-небудзь там вірус, ці праз які-небудзь там вірус або нейкую іншую праграму, ты просто закидываешь там свой там плагін, софт ці штосьці на звычайны тэлефон, і потым там пад уплывам гэтага самага софту, таму момант, калі табе неабходна, гэты тэлефон выбухае. Ну, гэта ввогуле просто вяршыня, скажем так, гэтых самых магчымасцяў па знішчэнню прычым такому кропкаваму нежаданых людзей. Так, що відбулося? Ці потрапить до раю терорист, якщо в нього тепер нема яй? Ну, я не віруючий у гэтыя справы чалавек, таму такое. Всякие раі, гэта не для мяне, я кажу. І разбігліся, не разбігліся, а асліплі. Ну, тут нема чого. Так, що він буде робити з 40 девственниць? Ну, так, якщо там по гэтаму принципі ти потрапляєш у рай, тому такому мусульман же ж там снатливец, 40, снатливец, коли я не помиляюсь. Ось правильності слова. І
і без яек там нема што рабіць. Што яшчэ цікавага адбывалася, скажем так, на міжнароднай арэне, бо неяк хутка мы за 26 хвілін амаль што ўсе навіны яшчэ і майку паспелі парваць. Ось, за 500 гривень. Што яшчэ адбывалася такога? В прынцыпе, я нічога такога не ўзгадаю. Зноўку там Шольц зноўку сказаў, што ніякіх таурусаў ні пры якіх там абставінах Германія пастаўляць ва ўкраіну не будзе. Ось, што зноўку ж там нейкія пайшлі всялякія мемы пра тое, што там Германія не надасць Украіне ракеты, якія могуць даляцець да Масквы. Ось, і там з картинкамі Гітлера поруч з Шольцам. Так, що тут... Валентина Конана пытаюць, ці гляджу я. Тиктоку не гляджу, я нават не ведаю, хто гэта такі. Таму складана казаць, ці гляджу. Ну, хутчэй за ўсё не гляджу, таму што не ведаю, хто гэта. Ось. Так, німчыкі в свайму рэпертуарі. Ну, як я кажу, заходнія краіны, яны такія сталі закладнікамі уласнай бюракратыі, уласнай дэмакратыі, якой там стала дуже шмат, і якую яны проста не паспяваюць так разгребаць самі за сабой. Ось, таму, каб прыняць пэўныя рашэнні, там патрэбна вельмі шмат всялякіх інстытуцыяў, для таго ж там, калі гэта павязана з нейкімі ваеннымі рэчамі, гэта дазволы, уплывы, скажем так, сувязі і гэтак далей, і гэта ўсё трэба пераадолець дзеля таго, каб штосьці там, скажем так, выціснуць нейкае там рашэнне. Ось, таму гэтым усім вельмі складана. Блогер Научпоп, хто такі, я не ведаю, зараз гаворыць по-беларускі. Ранейшы вів канал расійскую Валентин Конан. Вы пра гэта? Я не знаю, хто такі. Ну, зноўку ж там у тиктоку ось пішуць, що круты чувак. Мабуть, гляну, якщо буде час, і калі узгадаю. Я, звичайно, так адмыслова кагосьці шукаць, глядзець не вельмі. Німеччына пасля Другой световой війны стала куколскую краіну. Да, а хто зараз, скажем так, не куколская краіна па ось гэтых самых параметрах? Великая Британія таксама там імкнецца адарвацца ад уплыву Сполучаных Штатаў, але ўсё роўно не атрымліваецца. Там Сполучаныя Штаты не цягнуць назад. Бо зноўку ж ёсць краіны у тым же самым НАТО, якія атрымліваюць заходнюю тэхніку, заходнюю самаамерыканскую, там самалёты, танкі і гэтак далей. Тобто Амерыка мае ўплыв на гэтыя краіны праз тое, што яна забяспечвае сама гэтыя краіны, у першую чаргу, можна кажучи, яна гэтыя краіны азброівае. Таму яна мае і ўплыв у плане нават у ваенным. Я яго знаю, постыла яго. Ну, закіньце мне ў асабістыя там якое-небудзь ягонае відэа, я пагляжу, калі вы кажаце тут. Конан варвар. Што яшчэ сёння? Ну-ка, падкіньце там яшчэ навінаў. Ось, а я вам пакуль што нагадаю, што вам патрэбна паставіць падабайку пад гэтым відэа, напісаць каментар, дзеля таго, каб алгарытмы Ютуба гэта ўсё пачалі разумець, таму што я вам скажу так,
Я ось якраз перед эфіром глядзеў, што калі вы пішаце каментары, на наступны тыдзень все добра. Відэа збірае там 100, 120, 130 праглядаў сваіх стандартных. Ось, а калі не пішаце, яно не збірае. Ось, напрыклад, там, калі ось 3 тыдні таму напісалі, там 13 каментараў. Все, ось 100 праглядаў. А на мінулым тыдні не напісалі каментараў, 74 прагляды. І все. І все. І як вы хочаце, каб канал пашыраўся, калі вы ніякіх высілкаў нават не прыкладаеце для, скажем так, пашырэння гэтага самага канала. Падабайку не ставіце. 7 словаў не можете напісаць пасля эфіру. Ну, што гэта такое? Конечно, зразумела, што я буду все роўна весці гэтыя эфіры, нават калі тут, ну, умоўна кажучы, 3 калекі будзе на мяне глядзець, я все роўна буду гэта рабіць. Ось, папросту таму, што мне гэта падабаецца рабіць. Ось, але было б значна цудоўнейша рабіць гэта на больш шырокую аўдыторыю, таму што я ўсё ж такі рахую і лічу, што тут не самыя тупыя ідэі і гэтак далей я прасоўваю і, скажем так, як то кажуць, як сказалі бацькі, дрэннаму не навучу. Ось, таму ось так. То що люди на коменти біжать? Ну, мабуть, люди на коменти і не біжать, але вони, яны бачать, що якби, алгоритми Ютуба так працюють, що чим больш каментароў, тым часцей яны прапаноўваюць гэта відэа глядзець іншым людзям, і тым часцей гэтыя самыя людзі глядзяць гэтыя самыя відэа. Я маю на ўвазе нават тых, хто не падпісаны. Пра тое, што патрэбна быць падпісаным на гэты канал, я ўвогуле не кажу нічого. Так, будемо сьогодні засуджувати в коментах цей білоруський OnlyFans. Ось, ну, гэта што заўгодна, якія заўгодна там каментары пішыце. Я, в принципе, все читаю, тому що їх не так шмат, аб я мог там щось не прочитати. Все читаю, но все реагую. Цю маєчку не рвати, цей колір вам дуже зичить, напевно, а не лічить. Я, до речі, купив маєчку таку класну. 150 гривень вона коштувала, але я віддав за 250 там, з всілякими пересилками і так далі. Оце просто бомба. Ця маєчка, ось ця. Вот така. І колір просто. По-перше, це МП. Це MyProtein. Фірма просто, фірма. Вот такая. Просто. Ще навіть, при тим, що я в зал її вже сходив один раз. Ось, вона постиранная була і пахне. Це маєчка, просто топчик. А гэтую можна порвать за 500 гривень. Ось, тому що вона мені вже трошечки маленькая, трошечки не улажу. Уже у яе. Тому можна і порвать за 500 гривень, ось сюди 500 гривень і що тут буде тоді? Отмотайте назад, там есть. Мотайте до того моменту, коли колір майки не зміниться. Коли колір майки зміниться, тоді і все. Значить, десь там уже треба починати глядіти. Лічить в сенсі йде до лица. Ой, так обличчя ж українською. Коли я не помиляюсь. Вам дуже гарно в цій сірій майці. Це не сіра. Це, я не знаю, це дуже-дуже темно-синя. Темно-блакитная, короче. Коротше кажучи. Так, ну і давайте до апошньої тоді новини, якую я там закидав новини, гэта палітвязні. Палітвязні ў Беларусі працягваюць выходзіць ось просто штабелями. Там некоторые уже пачалі лічыць, там, якія гэта там хвалі гэтых самых выпускаў гэтых самых палітвязняў адбываецца ў Беларусі. Ось, бо
шмат каму з палітвязняў сама прапануецца напісаць прашэнне пра памілаванне да Лукашэнкі беспасярэдня, і многія карыстаюцца гэтай магчымасцю. Ну, а чаму б не скарыстацца? Карыстаюцца магчымасцю, каб напісаць, каб выйсці з турмы, каб не сидзець папросту ў турме. Чаму б не скарыстацца гэтай магчымасцю? І што ж робіць і на падставе з чаго пачалі выходзіць гэтыя палітвязні? Ці кабінет Святланы Ціхановскай щось такое зрабіў? Дасяг нейкіх мэтаў, што вось так яны ўжо там націснулі на гэты крывавы рэжым і настолькі ўжо прыцягнулі яго да адказнасці, і вінных у злачынствах пачалі прыцягваць да адказнасці, як яны абяцалі всім беларусам уже некалькі гадоў. І так прыцягнулі, што Лукашенко зразумеў, што пора б штосьці зрабіць уже, пора выпускаць, а то некамфортна сябе пачуваю. І вы думаеце, так адбылося? А хуй там, як кажуць. Што зрабіла Ціхановская дзеля таго, каб выйшлі палітвязні? Як сказаў бы, і як казаў ужо ў свой час Бадар Тінькоў, ніхуя. Гэта сама тое, што зрабіла Ціхановская дзеля таго, каб хоць адзін палітвязень у Беларусі выйшаў на свабоду. Але гэта не можа зупыніць Ціхановскую, каб не працягваць кожны раз записваць гэтыя саплівыя відэа пра тое, насколькі яна радая, што людзі выходзяць, што мужы пабачаць сваіх жанок, жонкі пабачаць сваіх мужоў, дзеці пабачаць бацькоў, бацькі пабачаць дзяцей, і гэтак далей, там па ўсіх гэтых радаслоўных лініях працягвае яна гэтых людзей радавацца. Але, уласна, дзеля таго, каб усё гэта адбылося, яна зрабіла цэлае вялікае, як кажуць, ніхуя. Таму, скажем так, гэтая самая спекуляцыя на палітвязнях будзе працягвацца, і будзе працягвацца роўна столькі, пакуль гэтыя самыя палітвязні ў Беларусі ўвогуле будуць. Ось, таму і навошта тады штосьці рабіць? Ось, можна задаць пытанне, таму што гэтыя кабінетныя мышы пачалі там зарганізоўвацца, рабіць там нейкія фонды на падтрымку палітвязняў. Стрыжак той же самы падключыўся да гэтай справы там разам са сваім байсолам, які там у 2020 годзе мільёнамі збіраў данаты з беларускага бізнесу. Але куды пайшлі гэтыя мільёны, так і не сталася вядома. Затое зараз там можна паздымаць, парабіць фотачкі, паздымаць відэа з тымі беларусамі, якія выязджаюць пасля таго, як выходзяць з турмы, і запосціць там у сябе на канале відосік пра тое, што ось, дзякуючы там байсолу, хтосьці змог выехаць. На што было патрачана 70 еўра на бензін. Ось такія ось неймаверныя выдаткі фонду Стрыжака. Ось, таму всё гэта, в прынцыпе, не было б так сумна, калі б не было так смешна з іншага боку. Ось, і пры гэтым зноўку ні разу Ціхановская не сказала рэальную, штосьці рэальнае, і рэальную прычыну, якая можа змусіць Лукашэнку выпускаць палітвязняў, таму што ён будзе баяцца за сваю будучыню. А адзіная гэтая прычына – гэта павелічэнне колькасці беларускіх добраахвотнікаў в Украіне. Але Ціхановская ні разу афіцыйна не заклікала беларусаў ехаць в Украіну, браць у рукі зброю і змагацца супраць акупантаў, супраць расійскіх акупантаў, якія на яе ж самае меркаванне акупавалі Беларусь,
што на маю думку сумнеўна, таму што Беларусь акупавалі іншыя беларусы, таму нават і акупацыяй гэта назваць складана. Ось. Ось таму ні разу яна не сказала, што давайте все, хто можа трымаць зброю ў руках, давайте наблизим вызваленне Беларусі, давайте все купім сабе квіткі да Киева хаця б ці да Львова, хапіла б нават. Ось, поедем, там будем записываться у добраахвотніцкія ці добравольчыя военізаваныя арганізацыі, ТРО, Азов, багата, шмат часцін, якія прымаюць іншаземцаў, афармляюць іншаземцаў, робяць уезд для магчымасці і дазвол на уезд для іншаземцаў. Давайте купим квитки, приедем в Украину, будем со зброей в руках отстаивать интересы заходнего свету и так, европейскость, про якую яна там заявляет для белорусов. Але чамусьці Святлана Георгиевна ни разу про гэта так и не сказала. Ни разу не сказала, ни разу не закликала и ўвогуле нічога ў гэтым накірунку не зрабіла. Таму и маем, что маем, як кажуть. Так, давайте почитаем ваши комментарии и будем уже, в принципе, заканчивать. Неяк хутка нават сегодня. Ось что бейсбол животворящий робить. Вам дуже гарно в цій серії мається, это я вже читав. Фюререса наказала і Лука зробив. На жаль, але не так трошки у гэтым всесвіце трошки не так працуе. А що вона має робити і як, ваша думка? Про гэта ж я і казав, што адзіны спосаб, па-першае, пазбавіцца дыктатуры, прыцягнуць да адказнасці, вызваліць палітвязняў, і все гэта зрабіць увогуле штосьці з Беларусю, каб там нейкая дэмакратыя настала. Для гэтага трэба заклікаць гэтых самых беларусаў, якія у стане трымаць зброю ў руках, ехаць ва Ўкраіну, каб забіваць тут расейцаў. Таму што гэта адзіны на дадзены момант часу спосаб, якім можна наблізіць вызваленне Беларусі. І іншых спосабаў вызвалення Беларусі на дадзеным моманце няма. Гэты момант можа змяніцца, але калі гэты момант зменіцца, зноўку ж беларусы, якія будуць хацець вызваляць саме Беларусь, якія кажуць, а што это я буду за Украіну умирать? Это ж не моя страна. Ось такія ось беларусы, якія потым захочуць уварвацца, скажем так, у Беларусь, каб не столькі, каб вызваліць яе, хутчэй, каб хоць якісь уплыў там потым мець, каб казаць, што а я ж вызваляў. Але гэтыя беларусы, скажем так, адкінуцца яшчэ на мяжы. Таму што няма нічога больш смешнага, чым непадрыхтаваны, скажем так, вызваленец Беларусі. Таму такіх вызваленцаў, якія нічога не ўмеюць, нічога не знаюць і ў людзей ні разу не стрелялі нават, што яны змогуць зрабіць, калі, скажем так, час X, гадзіна X, калі настане? Што яны змогуць зрабіць? Зноўку ж, адпавядаючы словамі таго ж самага Ценькова, ніхуя. Таму для гэтага трэба быць падрыхтаваным. Каб быць для гэтага падрыхтаваным, самая цудоўная пляцоўка на дадзены момант па падрыхтоўцы вызваленцаў Беларусі – гэта Украіна. А калі быць яшчэ канкрэтней, беларускі добраахвотніцкі корпус. Подписывайтесь на канал Беларускага добраахвотніцкага корпусу. Там ёсць спасылкі, як стаць рэкрутамі гэтага самага корпусу.
Ось там докладно могу сказать, нічому поганому вас не навчать. Ось і з ідеологічної кропки гледжання, і з усіх інших. Ось. І ви будете падрыхтаванымі для того, каб вызваляць Беларусь. Ось. Таму все гэтыя, хто кажа, што а чего это я за чужую страну кровь должен проливать? Вот если бы это Беларусь была, тогда б я б уже и сделал бы, и смог. Ось. Ну, смешно чуть насамрэч такія справы, таму што я цудоўна разумею, што і не змог бы, і не зрабіў, таму што каб штосьці рабіць, трэба ўмець. Умець і думаць, што ты ўмееш, гэта трошкі іншыя справы. Ось. І калі справа ідзе, там, адная справа, і калі гэта там нейкія вулічныя бойкі і гэтак далей, гэта адно, там, як то кажуць, бій бяжы. Ось. У плане, калі гэта ідзе ўжо беспасярэдняе ваеннае супрацьстаянне, ось, дзе, скажем так, ты маеш ужо ўжываць зброю для того, каб нейкіх сваіх цэляў дасягаць, тут ужо іншае. Гэта вам не на пляцоўцы пейнтбольнай шарикамі страляцца. Тут ужо трошкі інакш все працуе, і ў тым ліку, і ў галаве. Там указаць то, што ты там хадзіў у цір там 2 разы, там з пнеўматыкі якой-небудзь стрелял, там, ну, звычайна, што гэта нейкі плюс у параўнанні з тымі, хто ўвогуле не трымаў зброю ў руках, нейкі там бенефіт ты з гэтага атрымаеш, але на агульным узроўні ты будзеш нават нішчы за тых, хто праходзіў тэрміновую службу, хто там 10 патронаў на месяц нават з калаша стреляў. Таму аб чым тут гаворка? Нема таких навін, немає навін. Українців може а українець може в БДК вступити? Хутчэй за ўсё, напэўна. Ну, не глядзячы на што это беларускі добраахвотніцкі корпус. Я думаю, калі гэта там украінец таго ж з ваенным досведам, я думаю, можна. Улічваючы, што можна абіраць жа, якщо ты сам мобілізуешся, ты можаш абіраць падроздзел, пытанне, думаю, то праз тыя ж самыя гэтыя самыя чат-боты можна задаць гэтае пытанне. І не думаю, што там хтосьці будзе там ствараць гэтыя самыя перашкоды для українців. Тому ось так. Ну, це як з тим, хто каже, що піде служити, коли депутати, поліція, чиновники, 10 чиновників, додай своє, підуть воювати. Ну, я про це вже казав, ніяк там, про це саме, що навіть коли гэтых всіх людей взять і извести з них там некие военные подразделения, то там нават некалькі батальёнаў толькі атрымаецца. Нават бригаду не зберэш по колькасці. А нават калі зберэш по колькасці, то по якасці гэта бригада будзе не самай найлепшай. Таму і наўрад ці чагосьці яна там на, скажем так, на баявых гэтых самых будзе дасягаць. Так, ну, бачу, што каментароў няма, у тыктоку ніхто ўжо не глядзіць. Ось, у тэлеграме, напэўна, не глядзеў ніхто, але мы працягнем все роўна настойліва і туды стрыміць. Ось, я нагадую, што калі у вас ёсць нейкія асабістыя пытанні ці штосьці там яшчэ, нейкія тэмы, варыянты развіцця каналу, будь-што заўгодна, там, жаданне дапамагчы, там, власна мне, скажем, ці дапамагчы власна мне ў развіцці канал, можете напісаць мне ось сюды, гэта мой асабісты тэлеграм, я там все читаю, пастаянна я там на сувязі.
Ось туди ви можете написати, задати своє питання, подкинути тему, пропанову, що завгодно. Ви можете туди написати, все гэта так само. Вы можете написать у каментары, калі гэта у формаце каментароў. Ось, тому што каментары я таксама читаю, рэагую на іх і адпавядаю, калі яны гэтага вымагаюць. Таксама, калі вы хочаце падтрымаць мяне фінансава, вы можете кінуць ось сюды, ось, падчас эфіру, як гэта было сёння. Сёння, калі больш за 500 гривень донат будуць рвацца вось гэтыя самыя маечкі, якія мне ўжо маленькія сталі. Таксама, калі вы там дзесьці не ва ўкраіне, у апісанні гэтага відэа ёсць PayPal. Ось, а калі там і праз PayPal ўжо у вас не атрымаецца, напішыце мне зноў в Telegram, мы знойдзем спосабы, як вы зможаце мне дапамагчы фінансава праз тыя сродкі, якія у вас ёсць. А я вам яшчэ нагадаю, што вы маеце паставіць падабайку, напісаць каментар, калі гэта відэа, гэтая трансляцыя выйдзе ўжо як відэа, а выйдзе яна літаральна праз некалькі секундаў пасля таго, як яна завершыцца, просто аднавіце старонку для тых, хто глядзіць у прямым эфіры, і напішыце каментар з 7 слоў, каб алгарытмы Ютуба зразумелі, што сапраўды тут цікавыя відэа, цікавыя навіны абмяркоўваюцца, цікавыя ідэі, важныя, разумныя і гэтак далей. Ось, для таго, каб прапаноўваць як мага большай колькасці людзей глядзець гэтыя самыя відэа, каб нас ставала больш. Калі нас будзе ставаць больш, будзе, скажем так, матывацыя рабіць все гэта часцей, таму што там пісалі у каментары літаральна 6 гадзінаў таму. Пад мінулым відэа напісалі, што трэба часцей рабіць. І як я казаў, што для 3 калег, умоўна кажучы, рабіць гэта часцей пакуль што я сэнсу не бачу. Калі будзе гэтых самых калег больш за 3 ці хаця б колькі там сёння максімум было адначасных праглядаў, 7, 8, не піша. 10 падабаек, ось я бачу, натыцалі. Зараз аднаўлю ще там сторонку, погляжу. Так, 10 ось бачу, 10 падабаек. Ось непоганенько, скажем так. Начасныя прагляды піша, што 6, але было 7 дакладна. Не дай Боже, хтось знову кине 50 гривній. Досить розвращати білорусів, це неблагоугодна справа. Нашлю діарею. Можете по 499, коли так уже. По 499, і як кажуть, і майки цілі, і овці ситі. Не, 600, все, что больше 500, это майка рвется. Все, что меньше 500, майка захоўваецца в сваім першапачатковым выглядзе. У меня яшчэ вось гэтая майка, і там яшчэ некалькі маек ёсць. Таксама, у якія я ўжо не вельмі буду улазіць, таму што все ж таки, оп, рама, ебать. Ось таму, ось так. Добра, будем тады ўжо завершваць. Дзякую за тое, што глядзелі, дзякую за тое, што стваралі інтэрактыў, пісалі, данацілі 500 гривень, глядзелі, як рвецца майка, ось, падкідалі свае ідэі, думкі і спадзяюся, пашыралі гэтую трансляцыю для таго, як мага больш людзей яе пабачыла. Таму працягвайце гэта ўсё рабіць, ставьте падабайкі, пішыце каментары, дзеліцеся гэтай трансляцыяй з сваімі родзічамі, блізкімі, сябрамі, аднадумцамі і гэтак далей, каб нас ставала больш, каб расейскамоўнага Ютубу ставала менш, ось, а беларускамоўнага ці украінамоўнага Ютубу ставала больш, таму што толькі сама так расейскамоўны Ютуб можна выціснуць з гэтай самай ячэйкі Ютубу. Дзякую вам яшчэ раз, ну і слава Украіне і жыве Беларусь!